Вітаю вас, мої шановні. Так. Рада усіх бачить. Сподіваюся, ви мене так само рада бачить. Ми з вами криху захрасли, але мяркую, що ми пойдемо все ж таки зараз уже. Так, шаработ нават з'явився. Все добре. Хоча літр застався, треба адчувальність змінити. Все, так. Ці брать з собою. Не ведаю пакуль што. Хадзім. Мяркую, што мы лепш сабе распалім вогнішча. Прыгатаваныя, так. Не, я тут падумаў, дарэчы, што у нас... О, выдатна. Няшмат мяса. Як тут у нас... Минус 21, ты што? Куды ты пайшоў? Нам трэба што? Там мы яшчэ не распалім вогнішча, правда? Было б добра, каб мы распалілі вогнішча, ды вады паставілі сабе, але ж нічога з гэтага не зрабіць. Давай тады вось такім чынам паступім. Пакладзем спальнік, адпачнем гадзінку, каб сонейка устала. Вось там стала святлей, правда? Ну, не надта цяплей. Гэта шкада. Але тым не менш. Ужо весялей ісці. Так, нагадаю, наша задача зараз дайсці да бухты. І там аддаць нашаму сябру, так званаму, рэчы неабходныя для абмену. Карацей, з гандляром у нас будзе, як там кажуць, зараз часта здзелка. Мы яму акумулятор, тканіну і паліва для ліхтароў, а ён нам чарцёж для нагавіц. І мы з гэтым чарцяжом павяртаемся ў загадкавае возера, дзе зробім сабе наступнае дасягненне. Пры гэтым пры ўсім у нас яшчэ будзе высахшая скура пумы, якую мы пусцім на рамонт каптура. Ну і зробім яшчэ адно дасягненне. Магчыма, так што тэарэтычна пакуль што мы зробім за сёння 2 дасягненні. Паглядзім. Так, я ў гэтым баку не быў, наколькі я памятаю, не лічым тое, што шыпшыну я збіраў, заплечнік лутаў, але ці я быў у вагончыку. Вагончык. Трошки я подберу. Так, дзяўчына. Не вельмі мне падабаецца, што нам так моцна халадна, но ўжо 2 стрэлкі углядзяць уніз, добра. Кажется, тут мы былі. Так, хадзем туды. Па сутнасці нам да ўпору. Не, мы гэта ламаць не будзем зараз. Так. Тут пячора была, калі я добра памятаю. Ці не было? Ці было? Зараз залезем, сагрэемся крыху. Так, дарэчы, чуў, як бразгае яна абцасамі сваімі.
Калі будзе вогнішча, то дакладна яно будзе тут. Зараз мы сагрэемся. Чакаем. І вось так хадзім далей. Кара нам заўсёды патрэбная. Но трусаў я ўжо ўпаляваў з 25 метраў на мінулым стрыме, так што ўсё добра. Гэтае дасягненне мы выканалі. Шкада, што сонніка не бачна. Цікавая змена музыкі зараз была. Нешта я не прыгадаю, калі б такое адбывалася ў мяне. Так, там у нас выйсце на разбураную цясніну, ці неяк так і назавецца. Там у нас могуць бы сустрэцца ваўкі, памятаю, што там быў усё ж такі адзін воўк каля вады. Каб была сонніка, вядома, мы б ужо распалілі сабе вогнішча, узялі паходню ў рукі, заліліся б гарбаткаю, зрабілі б вадзіцы сабе. Але пакуль што трэба ператрываць. Холодно, холодно ёй. Так, ну штосьці тут пагодзіцца паціху. Бляха. Шыкоўны, прыгожы мост і вадаспад. Мы тут былі, дарэчы. Я ўжо не памятаю, калі мы тут хадзілі, мабыць, недзе на пачатку гульні гэтага выжывача. Мы тут бадзяліся. То няўжо мы дайшлі ажно да станцыі гэтай паліўнай. Так, там у нас будзе разрыў, падаецца. Так, нейкі снег. А я б не хацеў снег. Мне не патрэбны снег. Навошта мне снег? Дзяўчына, няма чаго скардзіцца, пакуль жывая. Во, мы тут распальваліся. Карацей, даўно гэта было. Так, ну што, пераход. Так, у цясніне была пячора, наколькі я памятаю. Узбярэжная шаша. Так, там у нас на шляху будзе вагончык, правда ж? Ось тут можна было б, дарэчы, праскочыць, каб пазбіраць рагозу, але гэта рызыкоўна праз тое, што там мядзведзь можа. Хутчэй за ўсё ён там і будзе, насамрэч. Мы пойдзем па бяспечнаму шляху, мядзведзь нам не патрэбны, нам трэба спачатку схавацца ад холада, сагрэцца, а ўжо потым знайсці акумулятар, дарэчы. Гэта будзе самае такое, ведаеце, цяжкое.
Вось, ну і шмат ваўкоў. Гэта праўда. Так, як там, до речі, у нас звичайні стріли? Звичайні, добре. Гэтых мы крыху падрэзалі сабе шлях. Ужо выюць, дай бог, толькі каб не шэрае. Лёха, вітанашкі табе. Так, і быць дабрэй да жывёл. Ну ўсё ўжо, Лёх, мы выканалі тую задачку, дзе мы дубасілі сабе, памятаеш, гэтага труса з 25 метраў. Мне падаецца, гэта было адзінае і апошняе. Чтобы, каб, ну гэтае, што нам трэба было выканаць. Та ёб твою мать, ну. Ой, дзяўчына, якая ж ты, бля, не еглая. Давай. Всё. Тут мы былі, тут мы уже не былі. Так, прычэпчык пусты. Гэта мы тут поставим. Я так разумею, у нас уже нават скончыліся павязкі. Так, колькі ўжо дзён? 237. Стары мер. Кава. Кава гэта добра. Вось, тканіна. Давай сюды. Где гэты крафт? Павязку трэба зрабіць. Слухайце, у нас уже смага душыць. Ось так, хлопнули літрак. Калі мы не заходзілі сюды, то гэта азначае толькі адное, што мы не дайшлі да непасрэдна нашай палёнай станцыі. Гэта добра. Давай, посидим краху. Пойдем. Того, калі мы не дайшлі до палёвай станцыі, гэта азначае толькі адное, што там нічога не лутана. І па сутнасці у нас павінна быць і паліва, і вада, бо там туалет ём. Все павінна быць добра, толькі з ежаю трэба яшчэ вырашыць. Пытанне, так, там у нас да халеры ваўкоў будзем. Можна і ваўкоў будзе ўпаляваць. А можна і на аленяў пахадзіць. Бо там до воды близко, и на воде шмат оленяў было. Ну, карацей, зараз поглядим, зарыентуемся. Я упэўнены, што мы яшчэ ежу познаходзім. Так, адносна цёпла, што па ваўках пакуль усё ціха. Нешта там у дальшыне выем, я спадзяюся, чуеце. Ну, раптам што? Запалім паходням, будзем бараніцца. Ух ты, бляха, колени поднять не можешь. Шо, пьяная, ці что, баба?
Так, ну гэта я мяркую яны выюць на вадзе. Калі мы тут іх не сустрэлі, значыцца недзе там далёка. Рыбацкія хаціны. Мы таксама зойдзем да іх, залутаем, таму што час у нас дазваляе гэта зрабіць. Столькі не памятаю, што он у тым баку, калі мы пойдзем па шашы ажно туды. Ну, бляха, неяк падазроўна ўсё спакойна. Ні ваўка табе. Тьфу-тьфу-тьфу. Но мядзведзя тут не павінна быць. Мядзведзь у нас толькі там, на тым баку. Склад барвення. Трусы. Грукочуць сваімі капытамі. Так. Так, скрыня пустая, тут усё пустое, нічога няма. Гэтая халера не патрэбная. Зноўку тканіна на тым самым месцы. Вельмі цікава. Генерацыя лута, бляха. Так, яшчэ адпачнем крыху. Каб сагрэцца. Гатова. Так, гэта добра. Так, нам далей па шашы ісці. На вадзе нікога няма, вельмі дзіўна. Тут у нас шахта ён. Было б мне блага яе адведаць. Але вось мне не падабаецца тое, што чуеце, вецер падымаецца нейкі і... Не халадае, цяплее, наадварот цяплее. Я вось толькі не памятаеце, тут будзе акумулятор. Па штосьці на нізкай складанасці было. Я знаходзіў яго тут. Ну, спадзяюся, пашанцуе. Бо калі не, нам прыйдзецца падумаць, адкуль яго прыцягнуць сюды. Магчыма, прыйдзецца ісці на кітабойная гэтая станцыя. Суседняя лакацыя. 15 кілограм цягнуць. Ну, бляха, далёка. Праз пячоры, праз усё. Вось машына стаіць, дарэчы. Ну што, скрыжавалі пальчыкі. Усё на свеце і ніхуя няма. Так. Гэта кепска. Ой, бляха. Карыта старое. Хтосьці кінуў. Так, бачу ваўкоў двух. Дзедаў Жигуль. Та горш. У дзеда хаця б там, ведаш, нейкая запальнічка была б. Каб папіросу падпаліць, а тут жа ж ні халеры не было.
Давай, давай, хуценька трэба паглядзець, бо ваўкі гэта табе не лосі, не алені. Пакуль спакойна, вось там яшчэ можа быць мядзведзь. Наверсе. Там вагончык ёсць, даволі карысны. Трэба будзе да яго падняцца, я спадзяюся, што. Так, вось у нас яшчэ машына стаіць. Да ёпта маць. І тут нема. На падлозе нічога. Што за гэтыя, бляха, жабракі тут жылі? Незразумела. Пустыя машыны. А, я цвікадзёр не ўзяў з сабой. Ёпта маць. Так, вось воўкавыя. Так, цвікадзёр забыўся. Бляшанка. Алея. Трошки ежы. Халер нема. О, овсянка, выдатна. Кардонныя скрыні гэта гаўно непатрэбнае. Так, давай ваду сюды. Так, ну тое, што цвікадзёр я не ўзяў з сабой, гэта, вядома, кепска. Бачыце, шафт тут дастаткова, але не крытычна. Гэта мы перажывем, тут ён будзе на гэтай лакацыі 100%. Nobody needs this anymore. О, я ж кажу. Ось табе цвікадзёра. This stuff will come in handy. Ліхтарик. Інструменти, добре. Хай тут стоїть. Дример, вітанки. Як поспіхи? Що цікавого? Если хочешь, малая, то почекай уже. Пойдем на полювання зараз. Там бачила, вже чекав нас чорний сябра. Голову задрав, що вив на гите, на сонце чомусь. Ой, гарбатка, це добре. Часом потрібне. Так, сюди, тут нічого. Ніяка записка бачу, нотатка. Так, это просто информационное. О, каменчик, шиковно. Так, подложку что? Шитво, ух ты! Какая книжка.
Так, ложак. Добро. Тут мы залаталі, гэта выйсці. Пойдем залатаем гэтыя два. Сюды. Тьфу на вас. Гаўна кавалак. Выявілася, што пустыя. Так, давай сюды. Давай сюды мы гэта ўсё паскідаем. Што мне не трэба зараз, так. Так, ежу мы сюды пакладзем. Не, я гэта не хачу кідаць. Ось так. Такі батончики. Это чипсы и говядинка. Чип сюда. Батончики сюда. Так, что по воде? Не шмат воды. Треба будзе напарыць сабе. Что там по часине у нас? Вечер, амаль что. Давай выходим. This pack is getting kind of heavy. Ось тут стоял, шею задраўшы. Так, тут не будзе акумулятора, тут. І тут нема. Вот, два бодяются герои. Як бы мне тебе, ага, на ровную поверхню-то вытягнуть? А вот ще машину бачу. Де он? Один есть. Гэта наша вечера раптам, што бляха, і тут нема. Ой-ой-ой-ой, як гэта кепска выглядае. І тут нема акумулятора, ай-ей-вай. Давай за мной. А вот ще один. Да. Так, з акумулятором у нас намалёўваецца нейкая праблема, я б сказаў. Даже сюды. А тут ёсць яшчэ машины, ці вось толькі тая, якую мы паглядзелі ўжо. Такое. Не вельмі мне усміхаецца тое, што нам прыйдзецца ісці ў іншую лакацыю за акумулятором. Такое сабе. Too heavy to carry. Ёсць. Дзякуй Богу. Давай, пакуль мы тут полутаемся.
Што гэта такое, я не зразумеў. Адкуль такая цемень на куце? Тут же ж падвалаў няма, наколькі я памятаю, няма. Давай пробегу спачатку по кутах. Фарба. Не-не-не, не тое. Там фарба. Так, згасить. Так, аккумулятор есть. Выдатно. Это было. То бок у нас засталося толькі паліва I'm not для sure I can carry ліхтара. much more. Я нават разважаю наконт лоўлі рыбы. Каб паліва сабе зрабіць 3 літрыкі. Разумею, што гэта будзе даволі доўга. Але мы не спяшаемся, каб там скура гэта ўся ссохла. Все равно трэба будзе час чакаць нейкі. Так. По куточках. Так, там нічога нема. Так, і тут так само. Усё, згасілі. I think I can use this. Так, я тую шафу праверыў ці не? Не. Нічога не было. Так. Слухайце, гэта непрыемна. Гэты дом звычайна штосьці меў. А мы тут знайшлі толькі трошачкі зусім ежы. 2 літрыкі, гэта добра. Так, усё. Хай застаецца тут гэтая тканіна ўся. До рэчы, у нас перагруз. Wonder if I can drop any of this gear. Раптоўна пацяплела. А ідзем паціху патроху. Нейкі туман. А дзе, дарэчы, той трэці? Штосьці не бачу яго. Зараз мы сабе насмажем ваўчыны. Так, у нас там бочка стаіць, так? Гэта у нас 2 месцы пад гатаванне ежы. Я думаю, што мы можам тут распаліць вогнішча. Ўсё роўна, што там, што тут нам трэба будзе карыстацца паходняй. Для распальвання адзінае, што дровы. На 2 вогнішча, ці ў мяне ёсць яны зараз. I could eat a horse. Можна будзе пабегаць, паглядзець усе, бач, тут галіны валяюцца. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Так, мы ходим, поскидаем залишнюю вагу.
Так, езжу. Сюда 47 килограммов. Это что я с собой тягаю такое? Так, давай так. Все пустое, а мы 24, до речі, неблаго. Амаль что 2 літра. Амаль что 2 літра, гэта добра. Так, вот у нас вось тут варштат, значит, мы гэта сюда кинем. Инструментики. Угу. Так, и відповідно, что мы можем ще скинуть? Ліхтар. Так само шмат важить. Угу. Тут все добре, тут все добре. Гэта можна скинуть у гэту ось штуку. Так. Ну, пойдем, посмажем наших волков. Може, покуль я буду тут з ними займатися. Так. Два вогнища. Ну так. Давай. Спочатку гэтак. Алексеевич, вітанки, вітанки. Come on, little fire. Так, це тут во. Так, не забыться, что треба дрова подкинуть. I'm not sure I can carry much more. Так, вуголь не чапаем покуль что. Покуль годинку сюды, годинку сюды. Ось так. Так, дорубаем. Спочатку мясо, потом все остальное. Так, кольки все мясо? 20 хвилинок, видатно. Ну, гэта ежа нам приблизно на 2 дні. Нарэчы, не разумею, чаму не рэагуе той чал. Трэці воўк, які там быў усё ж таки. Рано ці позна ён до нас падыдзе. Так, што маем? 17 хвілін, 12 хвілін. Ось так. Wonder if I can drop Давай any мы of this gear. покладем у кишеньку себе. 48. Добре. Крапу подкидаем. Так, ну что, я маю в кишені м'ясо. Во, іди. Іди, малий, давай сюди. Будем мяско с тобой есть. Ну.
Где ты там, гау-гау? То ж такий смелый только что был. Не спешается. Ну что отбывается и такое в твоем житті, ведаешь? Ну, але только один раз, так что не хвалюйся. Так, ну, ще на пах може прийдуть хлопці з води. 31 хвилина. «31 хвилина, кажуть. Добре, у нас є 16. 23, давай так. Man, this pack is getting kind of heavy. П'ять хвилинок, 3 хвилинки. Та ёб твою мать, где ты гэта дастаеш, дзяўчына? Так, ну тут уже значно простей, потому что гэтага мяса нам на 3 дні хопіць, я ўпэўнены. Так. Гадзінка, потым трэба будзе вугельчык закінуць, правда ж? 1. Зараз здымем скуру. 28. Шыкоўна. Тое, што трэба. It's dusk, so I can't be far behind. Як, ну тут 11 хвилинок, ну, тебе нема вантробы, а вось гэтага ё. Так, ну і трэба будзе вады паставіць, дарэчы, трэба будзе захаваць нам з вогнішча нейкага паходню. Бо ваду мы будзем ставіць у сябе там. I'm not sure I can carry much more. Так, слухайте, дык мы ўсё мяса зрабілі? 45 хвилинок. Ще будзе гарэць, гэта 44, добра. 35, а гэта у нас паўкавалачка, ага. Давай скору. Так, паходню, калі што ў нас у кішэні ё, то мы в агонь сабе занесем, мусім занесці. У пакойчык, правда ж? Ось у гэтыя дзверы ўсё будзе добра. 21, 23, 32, 19. Так. Давай ще скору. Тут засталася тільки одна вантроба. Давай, 7 хвилин. Усё, так. Но мне падаецца, мы максимально эффективно зараз усё зрабілі. Ще повернемся за мясом. Бліжэй сюди до ўваходу яго скінем. I wonder if I can drop any of this gear. Так. Упс. У нас там былі, дарэчы, гэтыя. Так, скоро мы тут лепш поставим.
сохнуть. Сюди. Ось так. Так, Лёха, нешта ты сёння кратак. А ў сэнсе. Что ты маешь на увазе? А, ты про... А, ты Альсевічу. Ось. Ну так, сапраўды, Альсевіч крыху. Ну, звычайна больш размаўляны. Давай яго туды, дарэчы, што гэта я. Давай-ка мы паставім зараз вадзіцы сабе, каб я напарылася. Тры палкі толькі, шкада. Але што ёсць. Вугельчык скарыстаю адзін. Come on, little fire. Вода выбираем. Так, і так само вода. Ось так, паўлітрыкі, добра. Все, мы тут ходим. Barely walk with this much gear. Давай туди. Так, гэта мы тут пакладзем, бо нам трэба гэта будзе несці да гандляра. Так, а як будзе па-беларускі кратак? Кратак у сэнсе няшматмоўны тыпу. Праўда ж? Навошта ты гэта адчыняеш? Ёбнутый ці шо? Што гэта было такое? Цікавую. А навошта ён начиняе? Я ж просто ставлю. А, таму што блізка да вогнішча. Таму яна, бляха, адчыняе гэта. Я-то думаю, што яна робіць. Ось так, коли я поставлю, добре? Щиро кажучи, мабуть, так і буде. Тому що короткі ёсць і там, не шматмоўны. Шмат не скажу. Ну і гэтак далей. Сціплы на слова. Може бути так ще. Так, гэта мне не трэба з сабой. Я гэтаю фарбою ўсё роўна не карыстаюся. Дзе там паліцы? О! Он уж на зелені. Сапраўды? Так, 10 хвилин до закипания. Ну так, ля, полночное зяние починается. Давай позбираем покуль что. Середина ночи, до речі, треба буде лягати спать хутко. Комп'ютер. Так, що тут пишуть? Якія навіны нам сёння перадаюць? Сёння не было ніводнага пакупніка, новы рэкорд. Можа, гэта і да лепшага. Я правяла раніцу значна цікавей, седзячы у доках з біноклем, усё болей караблёў ідуць на поўдзень. Цікава, што іх чакае на мацерыку. Цёплая сустрэча, вельмі сумняюся. Так.
Як тут у нас 41 хвилинка, ну і добре. Алексеевич сціплы, ды не шматмоўны. Я вось адзінае, ведаеш, не магу пакуль уцяміць, бо Алексеевич пісаў, што ён там нейкую гульню перакладае, гэты краю ферці, як ён там заве яе. Вось. І што яны там гэтыя файлы лушчаць. Тое гэтыя перакладаюць. Бляха. Як яны гэта робяць? Таксама хачу. Усялякія DLL файлы. Што там у іх яшчэ было? Экзэшнікі і гэтак далей. Ох, бляка, як светла. Усё працуе. Але нам час ісці спаць. Гэта не наша вайна. 6 хвілінак, мы сытыя, мы сухія. Man, this pack is getting kind of heavy. Так, мабыць, не сюды, мабыць, вось тут. Мы гэтую вадзіцу будзем складаць. Так. Добра, добра, добра. Усё. Акумулятор, ён казаў, паліва. Нам толькі паліва трэба знайсці. Бо у нас быў гэты тканіны 10, я бачыў кавалачкаў. Акумулятор мы знайшлі. Зараз толькі літр паліва. І больш па сутнасці нічога. Так, трэба будзе ў вагончык прагуляцца. Як там? Давай на 4 гадзінкі ляжем, можа колькі паспім, толькі паспім. У вагончык прагуляцца, там, дзе ў нас можа быць мядзведзь, але можа і не быць, правда? Но я чую, што нейкая звіруха пачалася. Угу. На жаль. Так, выбачаюся. Мне там написали нешта па працы, я зараз, хвіліначку. Так, сюди. Сюди, усё. Так, вяртаемся. Пакуль там вее, нам трэба аптымізавацца, нам трэба будзе зацягнуць, падумаць, што тут будзе неабходна браць з сабой туды на гэтую выспу. Можна, дарэчы, пакуль ідзе завіруха і пачытаць. Гэта будзе вельмі карысна. Ага, прынамсі яшчэ вось. Давай сюды паскідаем гэтыя рэчы. Напрыклад, правады, засцерагальнікі. Так, што тут у нас яшчэ? Больш нічога, правда? Так, больш нічога. Кару можна зараз палутаць яшчэ. Так, і для распалкі скінем ось так. Так, увесь брухт мы паскідалі і размеркавалі. Яшчэ можна, дарэчы, ліхтар забраць. Ён адзін у мяне, правда? У мяне ліхтараў няма. А ці будзе гэта у нас неабходная колькасць літраў? Давай падлічым літр. 1,3, 1,33. Плюс яшчэ 0,35.
Ага, 1,68. То бок нам 1,5 літра трэба знайсці паліва. Холера. Гэта не тое, на што я разлічваў. Так, я не думаю, што калісьці прыйдзецца ўсталяваць 7-ю вінду. А на што табе 7-я вінда? Яна ж надто ўжо састарэлая. Так, жалуды. Тут усё. Ну што, чытаць будзем? Так, гук змяніўся, таму давай паглядзім, што ў нас там. Хадзім. Я вельмі спадзяюся на тое, што мы, вядома, не сустрэнем мядзведзя. Наколькі я памятаю, все ж такі там былі абыходы, калі раптам ён нават і зарэсаўся, то яго можна абысці. А мы, дарэчы, не луталі машыну, толькі акумулятор знаходзілі. Табе яно было не патрэбнае, а ёсць старыя людзі, якія звыклыя да ёй. І што сабе. Я памятаю, я вельмі доўга сядзеў на XP-шчэ. Вось, і... Так, чакай. Але гэта праз тое, што яна, ну, даволі стабільная была, мне вельмі падабалася. У мяне былі некалькі гульняў, якія на ёй працавалі. Тыпу рэйнджераў. І... Памятаеш такую гульню? Касмічныя рэйнджеры. І яшчэ была... Ой, холера ясная. Ой, Disciples. Во, Disciples. Была такая старая гульня. Ось яна на XP мяне ляцела. Ну, а ўжо... Калі выйшла 7-ка, то я нават не ўсталёўваў. Я нават на 7-цы не сядзеў ніколі. Вось там, можа быць, медведь у нас, бачыце, па сцежцы бадзяцца. Я адразу на 10-ку пераскочыў. Ну і вось зараз ужо не 10-ка нават, а 11-та. Так, вось наш вагончык. Не лічыў. Ну, я табе раю. Раптам ты не гуляў. То я табе раю. Дарэчы, можна было б неяк паспрабаваць яе перакласці на мову і пастрыміць. Бо мне гульня гэтая вельмі падабалася. Шкада, што 1С рабіла, то бок там ад гэтага не пазбавіцца ад усіх гэтых. Так, слухайце, холера. Я бачу, што няма ніякага паліва. І гэта не вельмі. Стул стаіць, крэсла. І холеры няма. Ну, то ідзем да хаты. Там, дарэчы, ці не было ў нас ніякай пячоры, я вось так узгадваю сабе гэты point of interest. Ці ён тут быў, ці не быў, ці нейкая шахта, бачу вось гэты трос. Там 3 трусы бегае. Did I say I hate being cold? Because I really do. Вось там трос, але я не памятаю, хоць забі, што там на гэтым версе. Жосць.
абсалютна не памятаю. Хоць, хоць ты што рабі. Трэба будзе схадзіць, мабыць. I've never felt so cold in my life. Так, нейкая ёсць тут пячора ці не? Ці я проста так сваю сраку марожу? Карацей, просто так. Добра, хадзем грэцца. Хадзем грэцца, слухайце, ну... Можа, варта падняцца зараз на... тросе гэтым. Зараз падумаем. Мы ж тут усё роўна недалёка ад сваёй базы. Ды проста скокнуць туды-сюды. На трос падняцца, там залутацца. І сюды ў вагончык. А у нас тут раптоўна наверсе не... Не антэна, но я спадзяюся, што не антэна. Так, давай сунь гадзінку, таму што тады уверх-уніз гэта будзе патрабаваць шмат высілкаў. Так, шыкоўна. Пойдем. Так, есть хочешь. Слухайте, высокий трос. Давай мы так пакуль што зробім. Угу. Так, нешта я не цямлю. Куды тут і што тут? Можа, агулам і не варта было сюды лезці, хто яго ведае. Ага, тут яшчэ ёсць. Я бачу, гэтая сцежка з загароджаю. Карацей, бессэнсоўна гэта было. То бок мы тут пешкі можам прайсці.
Добра, падабралі тады дрэўцы. Ідзем долам. Нам няма чаго тут рабіць. Так, паліва тут не будзе, то бок трэба паліва будзе пазбіраць па хацінах і па астравах, якія тут ёсць. Вось на тым востраве ё і вось на тым востраве ё. Хацінашча. Калі там не будзе нічога, тут прыйдзецца займацца рыбалоўствам. Так, сюды, сюды. Один. Дровы заўсёды патрэбныя. І жалуды таксама. Хтосьці выкапаў нашыя жалуды. Так, шкада, што вецер. Каб ветру не было, то можна было б пайсці на вастравы гэтыя. Дзе пакуль што халадно. Sure, I can carry much more. Все, хаваемся, обновляемся, Somehow. скидаем сюда дровы. Слухайте, 47 запалок, не так уже и шмат. Яна так есці. Яшчэ так чаўкае. Цікава. Так, батончык. Пакуль скідаем. Гэта троху іншы батончык. Так. Мабыць, лепш спачатку адыграцца, ўжо потым ісці спрабаваць. Так, ну і вядома, трэба паскідаць жа ж нам во гэтае. Так, тканіну я пакуль што не буду выгружаць. Давай мы вот так зробім. Чекай. О. Та ёпта, не тое. Гадзінку.
Так, як ми там почуваємося? Ніби все добре. Wonder if I can drop any of this gear. Цікаво, ми дотягнемо гэты акумулятор зараз ці не? Так, наколькі я памятаю, ён вось за гэтым востравам. Гандляр наш, маецца на ўвазе. Так, з правага боку олень. Медведя пакуль не бачу, вот там толькі злева бачу нейкая чорная кропачка, але занадта малая для медведя. Так, там 3 ваўкі бадзяецца, добра. Вадим Дубіцкі, вітаначкі, рады бачыць цябе. Так, ага, вось тыя кропачкі, гэта ўсё ж такі ваўкі. Адзін стаў бліжэй да нас. Нічога. У нас з сабой зброя ёсць, таму адкажам раптам што. Ля. Ідзе проста на нас. Ну, пачвара якая. Акумулятары гэта боль. А, ну ё. Ё такое, так. А вось і мядзведь выйшаў з пячоры. А вось і мядзведь выйшаў, так. То, значыцца, ідзем сюды. Так, ось каб не ветер, я б зараз нават распаліў бы вогнішча, ды упаляваў бы што таго ваўка, які ў наш бок ішоў, што вось гэтага хлопца. Але ўжо ё як ён. Так, добра. Нібы праходзім паўз гэтага мядзведзя. А добра, што трохі патрэбы ў них пафіксілі, бо на пачатак была проста жэсць. А патрэбы ты маеш на ўвазе, што шмат замоў было у гандляра на гэты акумулятары ці што? Бо я ўжо не памятаю, бо я не гуляў з самага пачатку, як гандляра ўвялі, я не гандляваў з ім. Гэта, па сутнасці, вось першы раз, калі ім ён не патрэбны. Так, давай возьму. Каб раптам што ўзяць рукі лук. Так, што нягодна замоўленне, то патрібен быў акумулятар. Ага. Ну то выдатна, калі так. Крацей я паспеў на бакфікс. Мне пашанцавала. Ну і гэты вецер. Так, вось наш пірс. Мне туды да яго. Ідзі, ідзі.
Галоўнае, каб наш сябра пухнаты адсюль не выйшаў. І не наматаў нас. Так, вось, перадаю ўсё. Так, у нас засталось яшчэ паліва для лямп. Ось не памятаю, тут ёсць што ці няма? А, гэта бочкі. Давай у гэтую хаціну, мабыць, яшчэ паспею на тою востраў. Тую хату залутаць. Дрымер знайшоў у воблаке. Чакай. Я тут падымуся спачатку. Хата мізантропа. Так, знайшоў у воблакі свае старыя сейвы, але гра іх чамусьці выдаляе з папкі пасля заходу ў гульню. Мабыць, дужна ў версіі гульні. Ну слухай, з 22-го року сапраўды даволі шмат апдэйтаў было. То бок, яны ж увялі нават іншую механіку і, падаецца, можа я памыляюся, але нават мапы былі дададзеныя з таго часу. Я ўпэўнены, што мапы не ўплываюць на гэта, але тым не менш, сапраўды шмат зменаў было. Працей немагчыма спалучыць, атрымліваецца. О, яшчэ гарбатка, выдатна. Зялёненькая, цёпленькая, будзе смачненькая. Так, гэта правераў, добра. На паліцы нічога няма. Так, крыху ежа, гэта добра, нават гэта добра. Пуфта. У лядоў нішто? Нічога. Што за хата? Што? О! Хто тут жыў? Бомжы нейкія. Трэба было, дарэчы, з сабой ліхтар узяць, каб па кутах пашнырыць. Подалося. Фарба, фарба, фарба. Так, мне уже прибирали тут. На другім паверсе. Так, на другім паверсе, добра. Паліва. Каля комоду нічога. Да ёб твою мать, что за хата? Где хабар? Где хоть что-нибудь корыстное? Так, мне б, дарэчы, не гэта, мне б более спаталяльнае, то было б цудоўным. То антыбіотыкі гэтыя настолькі рэдка патрэбныя, калі гуляеш акуратна. Так, сагрэтыя. Давай пап'ем. Так, щось наши беженцы астатнім час пачалі жаліцца на пагоршэнне стаўлення палякаў да сябе. Заслужаныя так змены ў стаўленні ці не? Ой, Вадзім, слухай, гэта вельмі цяжкае пытанне, таму што, па-першае, я жыву ў Беластоку. Гэта ўсход, і па сутнасці з'яўляецца старой Беларуссю. Беласточчына адышла да Польшчы толькі пасля 20-го году, падаецца.
1920 году. То бок, ну 100 гадоў. Не так ужо і шмат, праўда ж. А да гэтага гэта была Беларусь. Таму, а як беларус, тут вельмі часта сустракаю непасрэдна польскіх беларусаў. Вось, і ну, абсалютна іншае стаўленне да нас, я ўпэўнены ў гэтым. Не такое, як да украінцаў. Бо я табе гэта з упэўненасцю магу казаць, бо калісьці я ўжо апавядаў гэта, я вось шукаў кватэру, калі толькі пераехаў. Вось, і ў мяне чал, які здаваў, ён пытаўся, тыпу, ці дакладна, ці я не украінец, ну і дакладна не расеец. Вось ён так вельмі хваляваўся, калі б я быў украінцам, напрыклад, таму што, тыпу, бежанцы, ўсё такое, вось, не вызначаны гэты статус, як гэта, чакай, плацёжаздольнасць, вось і гэтак далей. Такія яго моманты турбавалі вельмі моцна на той момант. Можа, штосьці змянілася з таго часу, не ведаю. Вось, але ён быў шчаслівы, што я быў беларусам. Дрыбер, скажу вам, што палякі на украінцаў кідацца пачалі, так што не толькі на беларусаў. Я ведаю, што ўжо ў Варшаве, а гэта ўсяго 180 кіламетраў ад Беластоку, ўжо іншае стаўленне. Ужо па-іншаму ўсё. Ну, прынамсі, вы там ніколі не знойдзеце беларускамоўную школу. Вось, а ў Беластоку іх 2. О, штосьці ляжыць. Штосьці ляжыць карыснае. Так, у лодцы нічога, а тут... Дошка? Не дошка, гэта нават проста рагозіна. А вы пра украінцаў? Ну так, так. Вадзім запытаўся пра украінцаў. Так, хата з гісторыі, спойлерыць не будзеш. З гісторыі? Хата мізантропа? Вы з гісторыі нейкай? Чакай. Бо я не памятаю, каб у сюжэтцы нейкая была гісторыя, якая тычалася гэтай хаты. Так, вось гэта мне трэба. Гэты дом мізантропа, так. Цікава, я не памятаю зусім нічога. А тут прыгожа. Так, блага было б, дарэчы, павярнуцца нам на базку, ўсё ж такі там ежа ёсць. Не сказаць, чтобы мы тут не пераначавалі добра, але ж спакайней там. Спачатку кухню залутаем. Нават муку знайшлі. Всякі выпадак, можа кацялок нейкі будзе ляжаць. У цій хаце на вострове Зайцаў у мяне база 700 дней. Нішто сабе. А ты за кошт мора жывеш, адпаведна? Ці як? Ну, то бок я разумею, што ты дзічыну гэтую палюеш, што і рыба тут ё, вітамін С і ўсё такое. І алень ё. Ну, ваўкоў да халеры, зразумела, тут падаецца каля 12. Яны распаюцца кожнага разу. Халера. Паліва няма. Вось гэта кепска.
Ще одне вийście. This pack is getting kind of heavy. Що ти стогнеш, малая? Своя не тягне. Лямпа, лямпа, лямпа. Цікаво, тут буде що під гэтай лавка. Так, ну, мы ще пробяжимся. Походню, мабуть, все ж таки запалю. Хотя, навошта? Стол. Что с ними подказывает, что коли б тут было палево, то мы б знайшли недзе ў нейкім столе ці камодзе, а не вось так, вось стоячы на падлозе у цёмным куце. Со з'явленнем так, вендера. Значэнне гэтай лакацыі ўзрасло з такроці. Гэта праўда, так. Я на кастамізованым уровні складанасці. Ты сабе яшчэ штосьці падкручваеш, а штосьці не. Разумею. Так, воды удосталь у нас ужо. Упэўнены, мы павінны цягнуць каля 6 літраў, мне падаецца, зараз. Так, прабягаем усе куты. Піраны гэтыя хай вісяць, абшукаць шафу. Тут нічога, па кутах. Все пусто. Наверсе, унізе, нічога. Так. Так, а чаму менавіта гэтая хата? Дарэчы, а не мізантропская. Потому что яна аднапавярховая. Так, ну што у нас, ноч? Як па ежы? Ну, штосьці па ежы. Вядома, што з'ем. Пітва 5 літраў амаль што. Давай лягаць спаць. Тым больш у нас тут ёсць кніжка з сабой, наколькі я памятаю. Раптам што дачытаем да канца гэтае шытво. Ну, я так чамусьці і думаў, што зараз будзе завіруха. Ага, пачалася і скончылася. Добра. Глянем, што будзе раніцаю. Так, яшчэ. Так, можна чытаць ці не? Не. Пачкаем. Вось так павінна быць. Колькі там у цябе ўжо? Угу. Гадзінка ёсць. Папілі. Пойдем паглядзім, як мы там пачуваемся. Вось гэта надвор'е. Так, хадзем. Там у нас домик бачу, там масток. Мяне больш цікавіць пакуль што гэтая хаціна рыбацкая. Мабыць, там можа быць яшчэ ў нас паліва. Вось гэтае абзалутаць яшчэ, як не круцім. Так, такая сітуацыя ў Швейцарыі. Хату складна украінцам нармальна знайсці, таму што статус тымчасовы лендлорд хоча пастаяннага трывалага арандара знайсці. Ну вось і у таго мужика, які мне здаваў на працягу 3 год, вось тое самае тыпу стаўленне было.
Вось. Нешта там гэта чорнае, гэта ж будзе. Ай, хутчэй. Малая, круці педалі. Так, трэба будзе паесці, но я думаю, што мы усялякія там батонікі. Так, шкада, што супраць ветру ісці, ну такое сабе. Не люблю такія шпацыры, калі твар адрывае. Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. Так, а што гэта такое чорненькае на беразе? Ці гэта сховішча нейкае, ці што? Можа, сейф? Man, I could eat anything. Зараз дойдзем да гэтай хібары, то з'емо штосьці. Так, галінка не варта. О, рыбаю. У Беларусі є школы, дзе выкладаецца поўнасцю беларуская мова? Ёсць, але ў асноўным яна знаходзіцца ў сельскай мясцовасці, на жаль. На ўвесь Менск, які налічвае сёння 2 з хвосцікам мільёнаў жыхароў, падаецца 5 школ усяго. То бок уяві сабе, наколькі дзяржава стрымлівае развіццё гэтай рэчы. Так, давай, мабыць. Таму што рыба рыбаю. Ось так, падыдзе. Это волк падох. Угу. А ён разадраны, я гляжу. Чаму? У нас тут пума рэсаецца вось з гэтага боку. Вельмі цікава. Так, хадзем паціху. Я паглядзеў, дарэчы, па паліцах. Не памятаю, пуста. Я нічого ўвогуле не глядзеў. Так. Рыбныя гэтыя дамы. Ну я па ўсіх не пайду, бо вось тут цікавей будзе гэтыя дамы залутаць. Так, агульна найпрыгажэйшая лакацыя на гэта попельны каньён. Ця хатка, дзе пад нізам немає, нармальна праглядаецца лінія прыбою. Попельны каньён. Я зразумеў, што ты маеш на ўвазе. Наконт гэтай лініі прыбою. Вось. А попельны каньён цікава. Дарэчы, чаму? Бо, на мой погляд, там даволі цяжка выжываць, не? Ну вось надоечы там былі. Плуталіся. Ой, ціртхі, вітанкі, шаноўныя. Я вучылася ў беларускай мовнай гімназіі, але пасля мудрага рашэння вусатага чакаю ліквідаваць, бо яны нейкія занадта элітарныя, на ўзамен дзяцей на твоіх экзаменах пайшлі проста. Чакаю рандому па перапісцы, яна стала дэ-факта расійскамоўнай. Ну во, яшчэ адзін момант стаўлення вусатай дзяржавы да роднай мовы.
Графічна зроблена добра локація. Ну, може быць. Агулам яна цікава, гэта факт. Яна цікава. Тут яе варта адведваць, яе варта лутаць, ёй варта займацца, а не абмінаць. Вось, але... А тут, я не памятаю, рагозу няма, правда ж? Марна вытрачу час. Рыбацкая стаянка. Так, согреемся. Паліва для ліхтараў, калі ласачка. Насыпьте мне 1,5 літрыкі. А, малю. Ось каністр быў бы шыкоўна. Пытанняў няма. А так, батончик. Книжка. Всё? Ну, я так не гуляю. Короче, пригожая картина. Подобается. Я знайшов гарну хату праз 2 гады. О! Нічто собі ти не спішався. Пошуку, і то мені дуже пощастило, тому що на мене переоформили контракт, так би ця хата мені не досталася, якщо б конкурував наперед з іншими, мій статус має найнижчий пріоритет. Найнижчий пріоритет, це цікаво почути. Але гэта так, гэта, я думаю, такая собі перабора. Тут у Польшчы з гэтым рэдка сутыкаюся, тому што тут нават немагчыма так зрабіць, як ты кажаш, што бок усё роўна рашэнне ідзе за уласнікам памяшкання, нават калі ты проста перапісваеш дамову. А ёпта маць, ну што гэта такое? Ну ўсё гэта мне не трэба, ну гульня. Ой, ну хаця б крыху. Не ведаю, ну літрык хаця б дай, каб можна было. Не шмат ужо так рыбаліць ужо. Сёла вымірае, індусы ціха сапаю заваёўваюць свет. Смерць сказаў, што Нямецчына патрэбна 260 000 індусаў штурок. Польскую дэмаграфію трохі украінцы падрахавалі. Так, сюди, сюди, сюди. Так, бачу, там кеди стоять. Так. Гульня, ёб, твою мать. Плечник. Как тебе пусто было? Так, ніякага паліва для ліфтараў. Што зрабіць? Што зрабіць? Па-першае, 2 лимонад. Сюди давай. Так. Потім ще попілім. Зараз почитаємо. Я сподіваюся, на гэтым завіруха скончится. І хобана. А завіруха не скончилася. Ми знайшли всього 0,14. Шитво 4-го узроўню. Видатно. Як ми там почуваємося? Я ще чую дзьмує, але ж може варто ісці? Варто ісці. Так, варштат. І зараз каністр. Ось у шуфляді ж каністр, давай. Каністр палива, сука. Ну што, хадзім на базу. Нам трэба будзе зрабіць у такім выпадку... Ага, ага. Зараз падумаем. Хадзім, ну тут будзем ісці, зойдзем да шахты. Лутаем шахту.
Модами користуюсь? Ні. Ні. Ванілька, виключно. Так, я тут був же ж у гэтай ось. Ці не був, ці я не заходив. Це я не заходив. Я одразу повернув туди. Ні, заходив, так. Бежим. Wonder if I can drop any of this gear. Думаю, що варто нам ще буде зайти у шахту. У шахті так само може бути паліво, той самий каністр, про який я вже узгадував. Ось, і... Єдине, що... Походній мало у нас. І запалок мало. До речі, ми на гэтій локації не знайшли ні в одной запалки, ось гэта дзіўна. Мы залутали палівну станцію, там нічого не було. Хоча мусило бути. Холодно, нам холодно. Так, треба буде жерлиці зробити, треба буде вугалю, дров, щоб нам тепло було. Правда? Гульня каже правда. Так, шахта у нас там же ж, правда? А, ні, не пойду до волков ближей. Хочу сюди. Я використовую мод на знешнюю кастомизацию и мод, что объединяет прибережное шоссе за Бледные бухты. Лохатина протягнул 6 Что себе. Топ. А слухай, без мода можно перетягнуть так 6-комфортную эту плиту? Ці гэта только дзякуючы модам можна зрабіць. Так, ось там наши вагончики, якія мы латалі. Каже, холодно. Ой, вибачаюся, не прочитав, там де тіртки висилала, я пропустив. І директорка ляснутая проходила там на практику педагогічну, зайшла у двері гімназії. А там яна посеред коридора кричить, що ви не можете мені дітей на хокей собрати. Зрозумів, що за директорка була. Слухай, мені подається, яны менавіта такі адбори проходили. Ось, тому що я пам'ятаю, яшчэ до 14-го года я быў кіраўніком кааператыву будаўнічага. Вось, і гэта... І былі нейкія там паседжанні ў гарвыканкаме, дзе, ну вось, падобнага кшталту задачы нам давалі. Тыпу, давядзіце да гэтага, да свядомасці вашых жыхароў, у ваших кооперативах, что треба там голосовать за батьку. А все усміхаються. Ой, чекай, вагончик. Согреться. Вось. И все усміхаються, ну и он такие, ну поспробуйте. Але вядома, что глядзячы на то, як гэта адбывалася потым, уже разумею, что гэта ні халера зараз не смешна стало для іх. Без моду не, важит 50 килограммов, а з Мілтона 6-комфортковую на базу у загадковое озеро. Прострос? З Мілтона у загадковое озеро. Так, загрываемся. Там же ж по тросах треба лезть, не? Як это так можно перенести?
Але гэты хакей, ой, караул, просто караул. Не ведаю, як там... Я божах, ну я... Гэта было асноўнае, ад чаго я бег. Вось з такой Беларусі шчыра кажу, таму што я вельмі не хацеў, каб ціснулі на маіх дзяцей, вельмі не хацеў. Яшчэ як-небудзь я сам, мабыць, дарослым бы, ведаеце, паміж гэтых струек дажджу праскочыў бы, праслізнуў бы, але ж дзеці гэта дзеці. Так, ёпта. Закінутая шахта, ну што, 4 I'm not sure I ё... can carry much more. Ну вельмі спадзяюся, што мне іх выстачыць. Так, мы ж тут не распалімся, правда? Тут патрэбная бочка, каб нам... Вось вугельчык нам патрэбны будзе, вядома. Там бочки няма. Яшчэ б няблага было б соль пазбіраць. Ну так, тут не запаліць вогнішча. Чакайце, зараз адкажу на гэты паведамленне. А тут трэба нам, каб працавала шахта. Яна будзе працаваць толькі, калі будзе паўночнае ззянне, я зразумеў. Усё. Так, залуталі. Угу. Так мовіць. Так, у нас зараз 5 вугельчыкаў атрымліваецца. Гэта я ўжо рыхтуюся да гэтага. Як яго? Да рыбнай лоўлі. I can barely walk with this much gear. Так, малая нізку голь, таму што мы зараз проста гэта скінем перад выйсцем адсюль. Там галоўнае тут пазбіраць вугаль. Злева няма, справа няма. Так, адзем сюды. Так, спускацца да мілтанскага става без тросу мінус 30% жыцця. А, ну так. Такім шляхом-то можна, сапраўды. Hope nobody needs this anymore. Повязка. Ну то не, ну слухайте, ну гэта гамон. Так, где гэтая соль будзе ляжаць? Адзін тады. Крышачку пазбіралі, то мусіць хапіць. Wonder if I can drop any of this gear. Ось ще, до речі, шипшина. I could eat anything right now. Мабуть, навіть не буду підпалювати наступну охотню, каб не витрачати, бо сенсу нема.
Ну і так дойдем до нашага совішча. Трэба будзе жэрліцы зрабіць, атрымліваецца вуды. Ой, Рэйвен, вітанкі. Па 10 сонца няма, а то у вас зусім... Не, у нас сёння, дарэчы, даволі пахмурна. По Беластоку. Дождж сёння ішоў амаль што ўсю раніцу. Зараз не ведаю, не бачу, каб ён быў буйны, але дробненькі быў. Карацей, шэрасць. Вось, і беспраглядная смуга. Неяк так яно выглядае. Пад твой стыль. Так, доходзім да сховішча. Рэарганізуемся. Трэба будзе падумаць, дзе ўзяць нам яшчэ вуды. Мабыць, трэба прабегчы ўсё ж такі домікі гэтыя рыбальскія. Можа, там недзе ёсць леска ці штосьці падобнае. Бо калі нема, то невялічкая праблема тады. Можа, будзе лепш ўсё ж такі схадзіць у суседнюю лакацыю з запалівам. Во, гэта, дарэчы, добрая думка. Чакай, а дзе... А, гэта той. Мы не адчынілі багажнік. Гэта, дарэчы, добрая думка. Схадзіць у госцікі у суседнюю лакацыю, а не сядзець тут. Здавалось бы, прымітыўная гульня, але у ёй ёсць шарм свой спецыфічны. Так. Яна абсалютна, на мой погляд, цудоўная тым, што з балансам сваім, вось гэтым гульнявым, то бок. Мала якая гульня ім адрозніваецца і зацягвае менавіта геймплеем. Вось, а асабліва гэта тычыцца серыйных гульняў. Той жа ж Far Cry, правда, камусьці, можа, падабаўся. Вось, то ў тым ці іншым выглядзе сваім, але надакучыў, хутчэй за ўсё, абсалютнай большасці. А гэтая менавіта сваім геймплеем яна шыкоўная, то бок усё збалансавана. Ты сам рэгулюеш усе гэтыя моманты, куды, што, каму, калі. Вось, і разумееш, дзе ты памыліўся, дзе не памыліўся, як скласці адно да аднаго. Вось, і гэтак далей, карацей. То бок і складанасць у ёй таксама такая, ведаеш, вельмі прадказальная. У сэнсе таго, што яна не звязаная з тым, што мядзведзі становяцца вельмі моцнымі. Там у 3 разы больш здароўя ці нешта падобнае. Не. Та ўжо хутка ты дайшла, амаль дзёўчына. Ням-ням-ням-ням-ням. Да халера ты мяса жрэш, ведаеш? Сёння ў Менску таксама не асабліва сонечна, шаравата, але што? Але не волка. Маё ідэальнае дворы. Так. Дровы. Спачатку скідаем дровы. То, што мы пазбіралі. Куды ты? 8. 8 гэта добра. 8 гэта цудоўна. Мне столькі не трэба, я звычайна з сабой 2 цягаю. А жонка павінна быць... Дзяўчына павінна быць сытаю, так. Гэта правда. Так, ось тут у нас адзенне было. Не адзенне. Тут у нас было паліва. Дзе во? 2,18 кілаграма, але гэта 1,7, падаецца, літра. 1, 14, 2 раза 12, 24.
38, 49. 49, правда? 33 гэта будзе у нас 82. 1,82 літра у нас зараз знаходзіцца тут. Так, а вопратку я сюды кидаю. Ага, гэта я не скину. Руді, дякую величезно за рейд. Дякую всім глядачам Руді за рейд. Раптом што подписывайтеся, калі не подпісаны, Паладзін рад бачыць, Фэй таксама. Так, мы тут крыху захраслі. Праз тое, што ў нас не хапае паліва. Мы сабе не можам здабыць. Нам трэба 3 літры, а ў нас лічы 1,5. Таму будзем зараз добрай гульні. Дзякуй велічэзны. Будзем змагацца. Мы пойдзем хутчэй за ўсё у гэтую, бляха, на кітабойнае судно. Зараз у наступную лакацыю, зараз толькі перажывем ноч, мабыць. Я мяркую так, што мы тут яшчэ пабадзяемся гэтую ноч і пойдзем тады. Бо у нас патрабуецца 8 літраў. Лекі гэта трэба скінуць. Не 8 літраў, выбачаюся, у нас патрабуецца 3 літры. Каб здабыць сабе неабходны чарцёж на ваўчынае нагавіца. Ну і потым мы вяртаемся у... Ну стаў, ну... Што такое? Гэта... І потым мы вяртаемся ўжо на лакацыю загадкавага возера, каб атрымаць сабе 2 дасягненні. Вось такі у нас план. Ліхтар. Ліхтар мне патрэбны. Ліхтар там патрэбны, бо на кітабойным гэтай фабрыцы, дзе мы будзем лутаць, там цёмна. Давай сюды глядзець. Кніжкі і дрэва сюды. Так, ну і гэта таксама нам уже больш не патрэбнае. Лекі. Шыпшына толькі адна, шкада. Тут нічога не чапаем. Мука. Муку скінуць. Гэта скінуць. Так, там бляшанка была ще. Ось так. Муку сюди. Так, што ты чапаеш? Гэта сюди. Чыптики сюди. Так, с проникновением самостоятельности нелегалов через белорусскую кордон поляки справляются? Так, справляются. Ёсць выпадкі, калі часам яны прабягаюць, але насамрэч рэдкія. Там прыблізна статыстыка такая, што на 300 выпадкаў, апошняе, што я бачыў, на 300 выпадкаў толькі 2 паспяховыя. Ды тыя паспяховыя ў сэнсе маецца на ўвазе, якія перайшлі праз мяжу. Вось, але гэта не азначае, што іх не злавілі на тэрыторыі Польшчы потым. Так, гэта мы, вядома, збером. Так, фотаздымкі. Давай мы цябе скінем пакуль што. Все ж таки мы фоткі рабіць будзем пазней. Так, што па стрэлах? 12. Выдатна. Калі раптам што ў нас трапіцца мядзведзь, а ён там можа трапіцца. Дарэчы, трэба нарабіць вось гэтых ось. Ай-яй-яй-яй-яй, як нарабіць, калі ў нас соненька няма? Соненька ж няма? Соненька няма. Адзем. Мабыць, усё ж такі праверым нашыя хаціны. Чакай, вось тую машыну забыў праверыць. Польскія левакі, што ім дапамагаюць, гэта жэсць. Я такіх не сустракаў. Ёсць палітычныя прыхільнікі, назовем гэта так, але усе усвядомліваюць сабе, што гэта не проста так. Яны падтрымліваюць гэтых эмігрантаў, назовем так вось. А за грошыкі пуцінскія.
тут на место хутенько ставить. Так, ось мне б... гэтыя домики залутаць. Атрымліваецца вось той, вось гэты і... А, і вось гэты. Ці я там быў? А не, я яго мінуў. Я яго абмінуў, праз тое, што мы цягнулі акумулятор. Не так страшна, як той, хто іх фінансуе. Вядома, вядома, вядома. Так, ну што гэта за вецер? Ну ёлы-палы, ну гульня. Ну навошта? Ну зусім не да гэтага. Каб цябе ліха. І яшчэ мне ж вяртацца туды ў той бок, а яно мне ў твар будзе дзьмуць. Не ведаю. А, ля, ён зноўку тут з'явіўся. Цікава. Гульня не вельмі арыгінальна паступае. Калі генеруе на тым самым месцы мядзведзя другі раз запар. Так, ну што, ваўчыны? Позмагаемся, га? Давай раз на раз. Так. А вось тую хату, мне падаецца, я лутаў. Праўда ж? Ці не праўда ж? Не. Там машина. Вось мы у шахту пайшлі, таму не, хутчэй за ўсё не лутаў. І вось гэтую не лутаў. Так. О, олдскул, вітанкі. Вітанкі, як твои справы? Просто, бляха, ні халеры нема ў гэтых хатах. Так, добра, абышлі. Давай мы вось гэта залутаем. А што гэта ты? Спаць хочаш, ці што? Згодны, ва ўсіх бедах вінаватыя левакі. Ай, зачапілі. Ай, зачапілі зачарлівую тему для олдскула. А навошта выходзіць олдскул? Унія еўрапейская вельмі шмат дала Польшчы. Вельмі шмат праграм. Ну, вядома, што не ўсё так было добра, як можа быць хацелася, але шмат што добрага зрабілі. Так, змена на дворе. Я спадзяюся на лепшае, бо калі вы ляціце, ўсё ж такі гэта не завіруха мусіць быць. Так, птушкі. Чамусьці яны на кажаноў падобныя былі знізу. Загналі ў даўгі. Невядома за што. І я такога не чуў. Так, паперы. Дапаможнікі левыя нейкія. Это не тое. Все не то, все не так. Такс. Ну что? У нас там хтось ляжить.
Давай падыдзем, паглядзім. Гарнага стрыму, удачы. Дзякуй, Вадзім. Дзякуй, што зайшоў, заходзь часцей. А потым па варшах жабачыя клубы фінансуюць сродка ў Дуні. Клубы таксама патрэбны. Эх, у перду. Так, падаецца, я сюды не хадзіў. Давай пройдзем. У наступным месяцы будзе новых 3 танкі. Я чуў, так. Была навіна, яны рассылку рабілі на пошту. Гэта я заўважыў. Але не за кошт дзярждоўга. Тут я нічога не падскажу, олдскул. Я не ведаю гэтай тэмы. Не цямлю. Так, што ў нас там? Дарэчы, 12 гадзіна, слухайце. Не так ужо і шмат часу у нас на лутанне. Трэба пераначаваць і паўсці у бок наступнай лакацыі. Залутаць там гэтую завод. І спадзявацца на тое, што ўсё ж такі там будзе гэты паліва для ліфтароў. Так, усё. Вяртаемся. Так. Паколькі мы будзем цягнуць на 1,5 літры гэтага паліва, але ж мы яшчэ зазірнем усё ж такі да шахты, я мяркую, і прыцягнем вугаллю. Бо калі там ісці праз шахту, там бяспечней ісці. Адзіна, нам трэба будзе абавязкова зайсці на маяк. З маяку можна зайсці ў шахту, прайсці туды далей і выйсці бліжэй да заводу гэтага перапрацоўчага. Так, спокойно, все спокойно. Это у нас другі дзень. Таму ваўкі яшчэ не хутка у нас аднавяцца. Такім надвор'ем там, в прынцыпе, можна было пайсці нават, як гэта не дзіўна гучыць. Мы акурат дайшлі да шахты, праз якую нам трэба ісці было. Шкада, што Соніка няма. Вось колькі мы тут сядзім, Соніка была толькі тады, калі мы штурмавалі тростой. Давай. Что мы там подобрали? Это все мне не трэба, и это мне не трэба. Недзе там глубоко яна упала, гэтая книжка. Да холера по ёй. Так. Медицины у нас до холеры. Тут все добра. Ежу гэтую скидаем. Так. Инструменты тягаем пакуль что. Ліхтар, вядома, з сабой. Это два з сабой. Один, а дзе чырвоны? Ось тут чырвоны, добра.
Цвікадзёр, вядома, з сабой. Так, гэта мне не трэба, гэта мы сюды пакладзем. І вось гэтае. Так, ну все, зараз паперапрацоўваем жалуды. І ўсё такое. Давай сюды. 4. Будем лягаць спаць. Спадзяюся, што толькі надвор'е нам не пашкодзіць. І, адпаведна, мы спакойна сабе пойдзем адсюль у наступную лакацыю. Ось так, папілі, наетыя, сытыя. Дарэчы, кілаграм жалудоў гэта даволі шмат з улікам таго, што ў нас кава ё. Давай вось так зробім. Усё роўна гэта ў нас будзе нейкае падабенства на базу. Можам тут пакінуць гэтыя жалуды. Так, што ў нас, дарэчы, па павязках? 4, выдатна. Усё? Ну, нібы так. Нібы так. Давай пачакаем. Потым пап'ем вадзіцца і лягаем спаць. If I don't rest soon, I'm gonna. Нейкі вецер паднімаецца, што не вельмі прыемна. Цверткі галоўна не забыцца, як вывёрка, інакш прарасце і захопе. Добрая думка, дарэчы, так. Прарасце і разваліць дах нам. Мне падаецца, у гэтай гульні ідзе такая хата ё. Так, 1,68. Ну, трэба ўзяць усё ж такі літрык з сабой. Хата ёсць, дзе пасярэдзіне расце дрэва, то бок ён там дах праламаны мае. Так, о, шыкоўна, ўсё, хадзім. Нам халадно, але не шкодзіць нам гэты холад так моцна. Так, нешта я застрял на 9-м китайцы. Захрас. Здараецца. З китайцамі гаўняльнымі гэтымі здараецца 8. Так хутка і добра прайшла, а 9-ка піліць галаву. Ну, шкада, але так і ёсць. Нічога не зрабіць. З гэтым чакаю, там нейкая, бачу, хаціна разваленая. Я не памятаю, что это такое. Ну так, не памятаю, тому что ни холера тут нема. Ці ё, нема. Это именно так. Как бы тягнуть увагу. Ваўкі бадзяюцца, там вось гэта хто цікава. Гэта алень так блізка ад ваўкоў. О, прышпільна выглядае, правда? Калі такое. Так. Выяў усю сушоную гарную з вегеты, хоць выкідай зараз. Ведаю гэтую праблему. Знаёмая. Я сам так не раблю, але жонка так часам робіць. У мяне такая праблема была ў студэнцтве, калі набудзеш сабе гэтую сумесь
гарэхаў з разынкамі там курагою і так далей. Усё смачнае павыядаеш, а потым уже так арахіс гэта адзін і не хочацца жарці. Так, я не памятаю, хто тут у нас ляжыць. Чалавеча ляжыць. Добра, давай паглядзім, што ў цябе чалавеча ў кішэнях. Слухайце, вось зноўку падкрэслю, мы запалак не знайшлі нідзе. Абсалютна нідзе. Суцэльная бяда з запалкамі гэтымі. Мы пакуль дажывем да гэтай 1000 дзён, у нас запалак не застанецца. То бок мы будзем жыць ад сонейка да сонейка. Маючы прыпасы там, то бок прыпасаў рабіць загадзя прыйдзецца шмат. Як у нас зараз, дарэчы, на загадкавым возеры зараз. Вітаныш, вітай. Пару дзён таму набыў доўгацёмна за 9 златувак. 9? Віншую, гэта вельмі добрая цана. Таму што 31-га абяцалі, што выйдзе апошняя глава сюжэтная. Так, тут я памятаю, ёсць хата, вакол якой часам бадзяецца наш пухнаты сябра. Так, ну не. Прыбярэжная гэтая хата, я не памятаю, каб там было штосьці калісьці карыснае нават на нізкай складанасці. Падзем паціху ў бок. На стымеш быў распродаж. Ну вось, мабыць, у гэты распродаж я набыў сабе Еўратрак, які заўтра будзем гуляць Грэцыю. 60% была зніжка. Я такі, маё. Просто шыкоўна. А яшчэ набыў сабе Сабнаўтыку. То бок, мы таксама калісьці запусцім. І першую, і другую, вядома, калі выйдзе другая. Ну, бляха, шэрае неба такое сабе. Вядома, зараз я прайду з дапамогай ліхтара, але ж хацелася б усё ж такі распаліць вогнішча. Там няма чаго рабіць у гэтым Еўратраку. Ну, ты мне будзеш распавядаць, што няма там што рабіць. Ты шо, у Грэцыі была калісьці, ўжо ўсё паглядзела? Я вось быў двойчы ці тройчы, уже не памятаю дакладна, і я яшчэ не ўсё паглядзеў там. Я яшчэ хачу. Нема. Боль вандроўніка, кажа. Разбітая шаша. Вось тут, мабыць, адзін воўк усё ж такі быў недзе каля вады. І мядзведзь тут, дарэчы, рэсп маю. Але я не буду бадзяцца там, я пайду вось па шашы злева. Абыходзіць буду іхныя рэспы. Бо тут яны не так, каб вельмі небяспечна, але навошта мне вытрачаць свой час на іх, правда?
То хутчэй за ўсё жывёла ляжыць нейкая. Суки, ты паглядзі на іх, а? Гэта як я вокам зачапіўся за гэтыя сляды. Тут аж на 2, а? Той усё бегае? Ну хай бегае. Так. Так, той не нападзе, мяркую. Нам трэба у пячоркі схавацца і адаграцца крыху. О, што гэта? Просто за нататачка. Цэдулачка. Пустое, добре. Так, ось недзе тут была пячора, мне падаецца. Сюды. Так. Там у нас што? Там у нас вугаль, я бачу. Запалки давай. Як заўсёды, ніхуя. О, тёпленько. Так. Нам тут спаць не трэба, нам толькі саграцца. І ўсё. Поехали далей. Ну і шкада, што блакітнага неба няма. Нам бы не пашкодзіла распаліць вогнішча. Бо хутка ўжо дойдзем да пячоры, а там прыйдзецца вытрачаць ужо запалачку. Памятаю, калісьці вельмі даўно, можа гадоў 7 таму, 9 ці 8, у мяне не было зброі. Яна ці то зламалася, ці то проста не было набояў. Я вось тут бег ад ваўка. А вось сюды, па гэтай сцежцы. Вось, а ён тут скакаў па гэтых, то тут, то справа, то злева краце, як заўсёды. А я спіною адыходзіў, даецца, вось недзе тут яго і забіў. Вось тут. Патрапіў. Толькі не памятаю ўжо што, з лука, хіба што. Так, сіняга неба не было. Сіняга неба не было, давай палутаем пакуль што без святла. Ну, спадзяюся, ліхтара хопіць.
Наколькі я памятаю, тут калідорнага типу локацыя. Увесь вугаль мне не патрэбны, таму я скіну, вядома, частку. I wonder if I can drop any of this gear. Мы гэты вугаль пацягнем на нашу лакацыю. Ужо калі будзем вяртацца. Так. Так разумею, тут бочка. Не, бочки нема. Так, ніякага паліва няма для ліхтару. Давай сюды. 16 кавалачку. Так, это добра, што яно ё. Шкада, што гэта пусты. Там нічога не было. Гэта ўжо мне мроіцца, што я там убачыў. Такі блакітны пакуначак з палівам для ліхтара. Постаці падалося. Man, this pack is getting kind of heavy. Хадзім далей. Шмат паліва вытрачаецца. Я чамусьці думаю, што яно будзе карацейшае. Так, добра, нам павінна хапіць ще ўсё ж таки на вяртанне і на лутанне шахты, праз якую, я мяркую, мы правадзім. Так, усё. Усё. 17 зноўку. Так. І 22 мне таксама не трэба. Вось так. Што гэта ў нас? Шытво? У нас ще шытво ёсць. Ну добра. Мы пойдзем, таму што можам там захраснуць праз кепскае надвор'е яшчэ. То будзем чытаць гэтыя кніжкі. Міжземнамор'е гэта кайф, калі не ў спякоту прыязджаць. Ну я з табой згодны толькі з той нагоды, што я сам не люблю вельмі спякоту. Гэта горшае надвор'е для мяне, гэта праўда. Я лепш буду мерзнуць, чым пакутаваць ад спякоты. Вось, але... Я памятаю, калі мы там былі некалькі разоў, то было надвор'е 38, там 36. І яно, ты ведаеш, неяк нармалёва пераносілася, не так ужо было кепска, па факце. Не-не-не-не-не-не. Так, усё. Так, не падабаецца мне гэтая лакацыя проста па адной прычыне. Да халеры драпежнікаў. І што мне вельмі не падабаецца, гэта тое, што мядзведзь і лось вельмі часта
рэспаюцца вось на гэтай дарозе, а дарога тут адзінае месца па сутнасці, па якой можна прайсці з аднаго канца да лакацыі ў іншы. Так, вось, падаецца, тут у нас пачынаецца шахта, праз якую нам трэба будзе прайсці зараз. Правда, тут жа ж уваход? Так, тут. Уваход тут. І у нас, на жаль, няма магчымасці распаліць вогнішча. Таму будзем эканоміць запалачкі. Скрыня, скрыня. Так, вочы звыклі. Сюды, сюды, сюды. Што ў скрынцы? Нічога. Так, так, так. Пуста. Добра. Бярем ліхтар, працягваем нашу вандроўку. Усё зрасці, падграбсці, падабраць. Падзем. Цікава, разнуўся вугельчык з бою адразу ў каменьчыку. Так, так, так. Тут пусто. Это с собой. I'm not sure I can carry much more. Так, походня. Это походня повинна быть на 100% у нас. Я ж побачу гэту вугаль. Ага. Так, ось зараз невялічкая дылемка. Не-не-не, не чапай. Зараз у нас колькі вага? 44. Ага. Схавай. Вось гэта я дакладна скідаю. Вось гэта і я мяркую, што таксама скіну. Бо яно мне там не патрэбна. А гэтае можна ўсё зацягнуць да заводу гэтага. Вось мы акурат выскачылі каля яго. Вось тут з'яўляецца у нас мядзведь. Need to scare. Пастаянна. Я, мабыць, яго, з 10 разоў, колькі я яго цалкам тут сустракаў, з агульнай колькасці разоў, я яго сустракаў тут, ён мяне 9 вось тут з'яўляўся. Добра, акумулятор. Каб ён мне быў патрэбны, то, вядома, я б яго адсюль пацягнуў. А так, мне патрэбнае паліва. This stuff will come in handy. Болеспаталяльная гэта шыкоўна. Гэта тое, што я шукаў. Так, мне патрэбна паліва для ліхтароў. Ужо бачу засцерагальнік. Так, хадзім туды. Другое месца рэспу. Гэта у нас на вадзе вось тут. Ён можа быць. Так, Юша, вітаю, вітаю, шаноўны, цябе таксама, усяго найлепшага. Як твоя справа, што цікавага адбылося ў тваім жыцці апошнім часам?
Чи не капот? Так, давай вось гэты вагончык лутанем адразу. Man, this pack is getting kind of О, heavy. выбачаюся, олдскул я не ўбачыў. Ці я маю правы на катэгорыі гэтай матацыклетнай? Не маю. Не маю. У мяне была мара набыць сабе калісьці байк, але я неяк гэтую мару перарос потым даволі хутка. Так, я памятаю, штосьці тут было. Ой-ой-ой, птушкі паляцелі. Это на змену. Гэтага мне не трэба, я не хачу змены. Так, давай мы вось так поступим. Оба-на. І ўсё, і лягчэй дыхаць. Зараз мы павернемся сюды. Я памятаю, тут у нас было сховішча маленечкае. Бачыце косткі? Гэта кітовыя косткі. Бо тут кітабойная станцыя разбураная. Так, слухайте, а скрыні-то нема? Давай, перекидывай ноги. Так, ездзіў сёння на пераверку слуху. На правае вуха парушанне маеш. І што сабе? А з чаго, з якой нагоды у цябе такая праблема сталася з вухам? Музыку слухаеш? Голасна ці што? О, дарэчы, сюды ж трэба прынесці акумулятор, каб запрацаваў маяк. Контужены? Контузія была. Зразумеў. Нават не ведаеце. Не, хутчэй за ўсё, пакуль што я не буду падрубаць ліхтар. Цікавае жыцця на Донбасе, вельмі, я так разумею. Наколькі я магу ацаніць усе навіны, якія ідуць адтуль, там вельмі цікава, там не засмуцішся, там няма сумаваць часу проста. О, баба, бляха, ад'елася. Праціснуцца не можа паміж ложкамі. Яшчэ загостраць каменьчыкі. Шкада, што няма паліва для ліхтароў. Курва, толькі не кажыце, што я тут нічога не знайду, і мне трэба будзе. І мне прыйдзецца проста ісці лавіць рыбу, халера. Так, хаця б штосьці такое малое, нязграбнае, але штосьці знайшлі. Так, давай сюды, дарэчы, Соніка. О, гэта добра, што Соніка. Гэта цудоўна, што Соніка. Вось сюды, нарэшце. Зараз не на Донбасе жыву, але большую частину жыцця саме там. Ну, я зразумеў. Так, ты ж некалі, дарэчы, заходзіў, ці то ўпершыню, ці калі то казаў, што у Киеве падаецца, правда? Ці я блытаю цябе з кімсьці? А, у Запорожжі. Сапраўды так. I'm not sure I can carry much more.
Так, слухайте, ну можа мы тут, як ведаеце, гэтым кабанчыкам мы тут пранясемся, ды пойдзем адразу на маяк. А што раптам удасца? Выявіцца, што тут няма ніякага хабару, дык няма чаго тут рабіць, у такім выпадку трэба бегчы да хат, паліва. Так, ну мы тое, што нам не трэба, інструменты тыя самыя у падвойным экземпляры, якія зараз цягаем з сабой, мы пакінем тут. Цвікадзёр той самы. Вось зараз другі нож. Паліва для ліхтара дай, калі ласка. Каністр. I'll take it. Не, я не бяру гэта. Мне яно не патрэбна. Мне патрэбнае паліва да ліхтара. Запалкі. Добра. I wonder if I can drop any of this gear. Запалкі гэта ўжо лепш. Хоць штосьці. Так, аптэчка. Адзін куды. Памятаю, там было штосьці. Ось там у куце. Так, не той. Драўніна. Ни холера, ни холера, ни холера, не. Величезны. Ух. Хтосьці стараўся, рабіў, а мы зараз бац. Спалім. Так, неўзабаве прыйдзецца па-старому крэсівам. Нема крэсіва. Яно тут асобнай прылада ідзе, слухай. Цверткі, разумееш? Каб было крэсіва, я нават не сумнеючыся карыстаўся б гэтым. Слухайце, а як далезці? Скрыню-то бачу, а далезці не маяк. Так, акумулятор. Величезны дзякуй за акумулятор, але ну такое. Цвікадзёр яшчэ адзін, добра. Але зноўку гэта не тое, што я шукаю. Акумулятару, бляха, панакідана жосць. Ну, прынамсі, мы ведаем, адкуль цягнуць іх трэба будзе, калі будзем выконваць замовы для гэтага гандляра. Што ты ледзь варушышся, баба? Ну, хутчэй давай перастаўляй свае ногі. Так, драўніна. Гэта мы ўсё адсюль выцягнем. Так, ну што? Усё складаецца такім чынам, што нам прыйдзецца рыбу лавіць. Нам прыйдзецца ісці на прыбярэжную шашу і займацца рыбалкаю. А дзеля гэтага мне спатрэбіцца металабрухт, а дзеля гэтага мне спатрэбіцца леска. Леску мы зробім з вантробаў ваўкоў. Так. I can use this.
Так, ну я, звичайно, бочку тут не покидаю. Понесли її наверх. І тут нема що робити. That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Так, баба. Ты мне гэта не отчаивайся. Зараз усё будзе. Так, сюди, сюди, сюди. Хобана. Ще одна бляшенка була, во. Не во. Так, тут просто лежить. Сметник. Кто тут был, кто тут жил? Так. Ну все. Курва. Вось гэта бляха подстава. Вось гэта нечакана. Так, это я поскидаю просто на подлогу каля бочки. Тут что у нас? Скидаем сюда. Ежу мы тягнем с собой. Так, 61 на верхні. Ось гэты. Это все перероблю. Это не чапаем. Все. Так. Дровим. Ось так ось приблизно хай буде. Так, і ось сюди книжку. Плесь. This pack is getting Як ми там почуваємося, вонки. Так, зміна на дворі, кажуть. Ще вечір. Ну ми добіжимо до маяка. Не. Просто пересовывайся. Так. Треба подумать. Треба подумать, де ми здобудемо металобрухт. Ми можемо напілувати його, відомо, на той локації, куди ми повертатися зараз будемо. Вось, как зробити собі кружки. Раскомандовался тут. Чекайте. Мяне крыху тут накрыло гэта планаванне ўсё. Дайте подумаю. Так, вантробы ёсць. 6 павінна быць вантробаў там на месцы. Гэта можна будзе зрабіць дастаткова лескі. Ды гэта добра. Скуры ваўчыны хай сохнуць, яны нам пакуль што не патрэбныя будуць. Што нам будзе патрэбна? Дык гэта металабрухт. З аднаго металабрухту можна зрабіць, падаецца, 2 кружкі. З рыдлёўкай. Так, завтра буду выезжать до знаёмку на Каменскі з ночоўкаю. У суботу звідти на змагання? А што за... Усё, я зразумеў, ты ж рыбалка акурат таки займаешся. На спаборніцтве. Ух, ну зычу табе шчасця там, каб табе пашанцавала добра. Ага, ваўкі, Я не памятаю, ці там калісьці было штосьці з паліва на караблі. Памятаю, не памятаю. Давай заглянем. Можа, не марна атрымаецца заглянуць. Раптам што знайдзём. Все ж таки 1,5 літрыкі толькі патрэбна. Можа. То і не прыйдзецца лавіць гэтую рыбу няшчасную.
Так, ваўкоў абышлі добра. Мядзведзі не было выдатна. Праблем нам не стварыў тут. Зараз трэба будзе толькі прайсці. Ось на маяк туды. Так. Давай хадзіць шукаць. Можа быць і запалкі, дарэчы, яшчэ адныя. Талабрухту можна напілаваць даволі шмат, калі спатрэбіцца штосьці вырабляць, тыпу гэтыя наканечнікі да стрэл. Так, усё. І тут ні калеры, блін. Дэфіцыт, ёпта. Што ў нас тут, дарэчы, па дровах-то нічога не маем. Гэты бугаль я чапаць не буду. У нас на выйсці з лакацыі шмат вугалю чакае. О, болеспаталяльная шыкоўна. Рыбальства, гэта добра. Кніжкі пра рыбалку такія ж карысныя, як і па шытву. Так, выходзім вонкі. Ну, я ўпэўнены, што тут нічога не павінна быць, бо ніколі не было. Wonder if I can drop any of this gear. Ні халера няма, і тут... Да... Так, гэтую скрыню нам падказалі, то бок да гэтага яна там не з'явілася. Так, я лічу, няма сэнсу нам ісці назад. Пойдзем уперад. Застаўся апошні толькі маяк. Кропка цікавасці нашай тут. Так, калі... Уже 12:52, хутка трэба будзе завяршаць стрым. Так, пад'ём хіба што тут, калі не памыляюся. Так, ежа ў нас ёсць, раптам нас завіруха будзе, каб тут пратрымацца дзень якім. Всё мусіць быць добра. Які завершаць? А што такое? Будем з тобой стрыміць сёння цэлы дзень? Я тут падымуся? Падаецца так, я тут падымуся. Яшчэ быў бы не супраць. Дзякуй, велічэзна, дзякуй. Я б таксама з задавальненнем пастрыміў бы цэлы дзень, ці вось было ў мяне такое на 10 гадзін бы, я б з задавальненнем, але ж ёсць праца, ёсць дзеці, таму не. Гэта ніяк. Пакуль не зарганізаваць 2-3 гадзіны яшчэ вылучу. Калі-нікалі, але вось 10 ужо... Гэта нешта за межамі магчымасцяў.
Можа, дарэчы, можа, калісьці жонка возьме дзяцей ды з'едзе на выходныя кудысьці, хто яго ведае. Во, у мяне будуць вольныя дні, і тады мне падаецца, будзе весела. А так праца бокам. О, не, даражэнькі. Ні ў якім выпадку. Там у мяне столькі цікавых рэчаў на працы адбываецца, што толькі пры маім удзеле. Мы там зараз пілуем такую рэч. Вельмі спадзяюся, што ўсё выстраліць, як мы гэта намагаемся зрабіць. Шафу абшукаць. Так, гэта... О, гэта другая яшчэ шафа тут. Вось, пабачым. Восенню пабачым, як яно там складзецца ўсё з гэтым праектам, але пакуль This'll come in handy. выглядае шматабяцаюча. Тут есть ложак, тут есть паліцыя. Ля, шпрыц першай дапамогі. А я думаў, што я скарыстаў абсалютна ўсе шпрыцы на гэтай гульні. Гэта ўжо 4-ты шпрыц. Ці 5-ты шпрыц. Ну ён мусіць быць апошні. Вось паліва для распалу яно ёсць. А вось для паходні для ліхтара няма. Давай каністр, каністр паліва. Давай. 3. Ай, блядь. Пілять. Так, дзеці па дзяўчатах. Дзеці па дзяўчатах, ну гэта не хутка. Можа, старэйшы штосьці выдасць. Ён мне не так даўно выдаў, што хоча пайсці папрацаваць. І я такі, ну, малайчына, давай. Давай, хлопча. Мне падаецца, гэта будзе шыкоўным. Сыходзім. Я думаю ўсё ж такі, што не, што мы знойдзем тут што-небудзь, а па факце нічога і не знайшлі. Вось такія справы. Так. Можна было б тут пераначаваць, вось не ведаю, ці тут начаваць заставацца, ці ісці праз пячоры назад. Надвор'е-то дазваляе ісці. Пакуль што. Мабыць, хадзім. Што нам тут? А з іншага і скончыць стрым трэба ўжо. Не, вяртаемся. Вяртаемся, зараз захаваемся толькі. Трэба вадзічкі сабе паставіць, каб яна тут была ў нас, праўда ж? У нас там крыху галінак є ў кішэні. Так, тут у нас ёсць... гэтая печка, а там бочки не было, падаецца, правда? Там быў ложак і ўсё. Халера паім. Давай. Распальваемся, ставім ваду сабе, падаграем ежу. Спакойна ямо, п'емо. Ды хаця б будзем пачуваць сабе як нармалёвыя чалавекі. Правда? Размяшчаем. У меня там была бляшанка. Во. Так.
Што можна ще змясціць? Вось гэта і вось гэта. Так, ну давай вадом. Угу. Две палки. Где оно? Где? Вось гэта. Угу. Так, ну а гэтыя паходні у нас застануцца. Бо з іх дапамогай мы дойдзем, куды нам трэба, так? Што мы можам дадаць? Палкі і факелы. Ага, шатво мы не чапаем, гэтае не чапаем. На палічцы недзе была кніжка, я памятаю. Кухня. Вось кухню я і спалю. О. Давай. Гадзіна 19. Паглядзім, колькі у нас 42 хвіліны. Не так ужо і шмат, дарэчы, вады нам. Это простое, што у нас вуголь мы пакінулі. Так, 24 хвіліны. Давай мы вось так зробім. Раз, два, три, чатыры. І вось так. І вось тут ваду. Толькі не 2 літрыкі, а 1,5. Во. І гадзінку зараз мы пачытаем што-небудзь. Гэта мне не трэба. О, дарэчы. Инструменты то паскідаць трэба ж, правда? Што мне іх з сабой цягаць? І гэта вось я скіну. Так, мне ад гэтай гульні есці жудасна хочацца. Гэта цудоўна. Гэта цудоўна. Нейкая імерсіўнасць у ёй усё ж такі ёсць. Так, чакай, што я хацеў зрабіць? Пачытаць. Вось, пачытаць. Во. 12 хвілінак до выкіпання. Усё паднялі. Вадзічка ёсць. Факел нават узялі. Идем наверх. Так, я мяркую, што нам трэба згасіць. Спакойна сабе паесці. Так, вось у нас гэтае ёсць. Сапсаванае, то мы з'емо зараз, так? І не ведаем, мабыць, персікаў яшчэ. Вось гэтых. А з іншага боку палова можна пакінуць і на потым. Вось так. Ем і лягаем спаць. Стоп. Все проверили і спокойно лягли. Добре. Початок другої години дня. Шикарно. Где мы там? Что мы там? Пакуль усё тихо, чуєте? Ніяких табе. Заверу ці чагосьці падобнага. Ну, гэта добра ўжо. Хай будзе. Дарэчы, камп'ютара ж не было тут. А, не, быў. Камп'ютар быў. Чакай! Не паспеў. Пачытаць трэба было паведамленне, там email прыйшоў. Дзе ложак? Усё.
Так, чакаем 2 гадзінкі, правда ж? На 2 гадзінкі у нас хопіць. Вось так. I could eat anything. Гэта я ведаю, што ты з'ела зараз што заўгодна. Вось мы так зробім, вось так зробім. І глядзі. Опа, і на гадзінку лягаем спаць, захоўваем гульню. Я вам усім дзякую за прагляд, бо мы на гэтым скончым. Вось, і адсюль мы ўжо пойдзем у аўторак наступны. Вяртаемся на тую лакацыю, дзе нам трэба будзе аддаць паліва для ліхтароў, там мы будзем займацца рыбалоўствам. Мы сабе зробім кручкі, мы сабе зробім леску, мы сабе зробім, я мяркую, што мы ўсё ж такі зробім гэта не вудаю, а гэтымі жерліцамі. З імі значна лягчэй вудзіць рыбу. Нам трэба толькі як мага болей прынесці да нашага гэтага сховішча вугаллю. Гэта вельмі важна. Таму, мабыць, варта будзе зараз пайсці ў шахту, той вугаль забраць, прынесці. І таксама максімальна шмат вугалю забраць з прамежкавай гэтай лакацыі. Можа, так і паступім. Так, хто ў нас стрыміць, да каго мы пойдзем? У рэйд Люсівель і Энрі Ралеф. Ну, у такім выпадку да Ралефа пабеглі. Дзякую ўсім велічэзна за прагляд, за вашы падабайкі, падпіскі, спадзяюся, фолавы і гэтак далей. Мы з вамі пабачымся заўтра ў Еўратраку, як звычайна о 10 раніцы. Вось, і не забывайце падтрымліваць Украіну і вольных беларусаў. Усім пакуль.